Больш за 1500 удзельнікаў сабраў славянскі забег 2017 у Віцебску. Спартыўнае мерапрыемства праходзіць у рамках міжнароднага фестывалю мастацтваў і арганізавана ў другі раз. Адметна, што на старт выйшлі не толькі прафесійныя спартсмены, але і аматары здаровага ладу жыцця. Віктор Праліч пабываў на стартах. Здароваму азарту гэтых людзей можна толькі пазайздросціць. Дажджлівае надвор'е не стала для іх перашкодай сабрацца ў нядзельны дзень. Прыйшлі і прыехалі на славянскія старты бегуны розных узростаў з усіх рэгіёнаў краіны. Люди стали больше заниматься здоровым образом жизни. Вот и все. Здесь никто никого не заставлял. Просто люди хотят показать, что они придут. И много приятных приехали с детьми, со своими семьями. Бегавой дорожкой стал Московский проспект Витебска. Першымі на старт вышли самые маленькие спортсмены из невялікай дистанции – 200 метров. Для дорослых были организованы два забеги на дистанцию 3 километра и 10. Яны стали самыми масштабными и по сутности международными. Марафонцы были не только из Беларуси, але и России. До речи, Петра Заводчанину удалось пройти первым. Асфальт, конечно. По асфальту я не привык бегать, я вообще лыжными гонками занимаюсь. Так в целом понравилось, очень интересный забег. В следующем году, если опять попадем, то поучаствую еще раз. Віцяблянін Александр Баевич удзельнічае ў славянскім забегу ў другі раз. Сёлета ён не толькі з выдатным настроем, але і са сваёй групай падтрымкі, любімай дзяўчынай. Нет, просто проеду. Свое удовольствие. Славянскі забег сабраў больш за 1500 марафонцаў, ні пераможцаў, ні тых, хто прайграў, тут не было. Кожны з удзельнікаў атрымаў сімвалічны медаль і зарад эмоцый, хоць і з прысмакам віцебскага дажджу. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск.